Лукашенко адзначае 9 траўня ў Маскве на парадзе, дзе маршыравалі ў тым ліку ўдзельнікі расійскага ўварвання ва ўкраіну. Тым часам прарасійскія сілы Беларусі правялі 6 несмяротны полк у абласных гарадах. Якую перамогу святкуе Лукашенко і ягонае атачэнне? Наша тэма дня. Гэта «Пік свабоды» на канале «Свабода Прэміум». З вами Ганна Соус і мой гость, гісторык і палітолог Александр Фридман. Добрый дзень. Добрый дзень, вітаю. Я не падлічу ўжо, які раз Александр Лукашенко выпраўляўся 9 траўня на парад у Маскву. Сёлета ён там быў са шпіцам, назіраў, як маршыруюць удзельнікі параду, расійскія вайскоўцы, якія ўварваліся ва ўкраіну. Які сёлетні кантэкст ягонай прысутнасці ў Маскве? Я бы сказал, что вся гэтая прысутнасць Лукашэнкі, яна абавязковая. Часы змяняюцца, людзі, якія прыязджаюць на гэты парад за межы, таксама мяняюцца. Сёння там былі і экзатычныя, у пэўным сэнсе экзатычныя госці, там кшталту прэзідэнта Лаоса альбо прэзідэнта Кубы, альбо прэзідэнта Гвінеі Бісау. Ну, а Лукашенко застаецца, ён абавязковы. Тут прысутнасць на парадзе, гэта такой для расійскага боку, ну, прыкмета лаяльнасці. Лаяльнасць трэба паказваць. У Лукашэнкі проста няма іншай магчымасці, як прысутнічаць. Ну, а кантэкст, ён ранейшы, як усе апошнія гады. Гэта кантэкст вайны ва ўкраіне, гэта тэма прысутнічае. Ну, і сам Пуцін у тым, як у сваёй прамове, і тое, што было да прамовы, ён падкрэсліваў, што галоўная тэма, якая ёсць, якая застанецца, гэта вайна ў Украіне. А тая вайна, другая сусветная вайна, гэта толькі тая гістарычная тэма, якая выкарыстоўваецца ў прапагандысцкіх мэтах. Вот некалькі гадоў таму, я памятаю, калі Александр Лукашенко ездзіў у Маскву на парад, ён публічна заявіў журналістам, што прыехаў у Маскву, у сталіцу нашай радзімы Маскву. Вот калі разглядаць традыцыі савецкага часа, была пэўная іерархія, яна, напэўна, цяпер захоўваецца. Вот паводле гэтай іерархіі, як людзей рассаджваюць на гэтых парадах постсавецкіх кіраўнікоў, так, якія таксама з'язджаюць у так званую сталіцу. На што б вы звярнулі ўвагу, куды пасадзілі Лукашенко, у якіх мерапрыемствах, якое месца яму адвялі? Ну, Лукашенко, відавочна, самы блізкі, гэта звязана, гэта адчуваецца нават у сённяшніх заявах Пуціна, калі ён падкрэсліў, што яны ўчора ўначы вялі перамовы. Так, ну, ці гэта было сапраўды да 3 гадзіны, як падкрэслівае Лукашенко, альбо не, але гэта падкрэслівае блізка. Лукашенко гэта той чалавек, з якім Пуцін сустракаецца, з кім ён перамаўляецца, з кім ён абмяркоўвае грунтоўныя рэчы, і да якога ён у пэўным сэнсе гатовы падстроіцца. Падстроіцца ў якім сэнсе? Ён разумее, што у Лукашэнкі, паколькі свята адзначаецца таксама ў Беларусі, што у Лукашэнкі ёсць свая праграма. Лукашэнку нельга там пасунуць, як гэта было з прэзідэнтам Кубы, на другую палову дня, як гэтыя сустрэчы былі з ім. З Лукашэнку трэба адпусціць. Таму у гэтым сэнсе пад Лукашенко трошки таксама падстройваецца. Але што б я тут яшчэ падкрэсліў у гэтым кантэксце? Сярод усіх, хто там прысутнічаў, усе гэтыя замежныя госці. Для іх, за выключэннем Лукашэнкі, гэта абсалютна прахадная падзея. Для Таджикістана, для Казахстана. Ну, гэтае свята, яно не мае такой вагі. Ну, ці будзе прэзідэнт Такаеў там у гэты дзень у Астане, альбо ён будзе ў Маскве, ну, прынцыпова там нічога не зменіцца. Гэта асабліва нічога не вырашае для Казахстана. Не гаворачы ўжо пра такія краіны, як Лаос альбо Куба. З Лукашэнкам тут іншая гісторыя. У Беларусі жа звычайна ёсць свая праграма на гэтае свята. І вось тое, што адбываецца апошнімі гадамі, калі Лукашенко ляціць у Маскву і праводзіць там час, а потым вяртаецца, так вось усе галоўныя мерапрыемствы ў Беларусі, яны падстрайваюцца вось пад гэты расійскі такт. І гэта ўжо такая, ну, вельмі выразная прыкмета залежнасці, конечно. Вы згадалі прэзідэнтаў цэнтральна-азіяцкіх краінаў. Я звярнула ўвагу, што проста калі рассаджваліся на парадзе, то прэзідэнт Таджикістану і Казахстану былі бліжэй да Пуціна, чым Лукашенко. Ну, магчыма, гэта абсалютна нічога не значыць, але той іерархіі, у якой жыве Пуцін, можа, гэта нейкі знак, не?
Думаю, в этом сэнсе не, ну просто, конечно, на парадзе ему трэба было показать там павагу, там асабліва да Такаева, паколькі ў цэнтральнай Азіі на гэта глядзяць уважліва. А што тычыцца з Лукашэнкі, ну тут же пытанне не ў павагі. Лукашенко ж ён свой, ён же на 100% свой, ён же частка расійскага палітыкума. Яны ўсё ж таки госці, яны там прыязджаюць не так часта ў Маскву. Яны удзельнічаюць не сістэматычна, яны не удзельнічаюць у розных расійскіх прапагандысцкіх мерапрыемствах. А Лукашенко заўсёды там, калі трэба кагосьці паклікаць, калі трэба на пэўны ўзровень падняць нейкае мерапрыемства, як это было у гэтым годзе з гадавінай блакады Ленінграда, прадэманстраваць, што ёсць саюзнік, што Расія не адна. Што яны робяць адразу выклікаюць Лукашэнку. То бок на такія фармальнасці ў выпадках з Лукашэнкам тут яны не звяртаюць увагу. Там адносіны на іншым узроўні. Не трэба тут нейкія сімвалы, як мне падаецца, дэманстраваць. Вы пачалі ўжо гаварыць пра тое, якім чынам 9 траўня ў Беларусі адзначаецца шмат гадоў. Улады Беларусі крыху дыстанцаваліся так ад расійскіх наратываў, ад расійскай прапагандысцкай акцыі «Несмяротны полк», напрыклад, так? Знаходзілі ўласныя сімвалы з яблыняй, так? А сёлета, я магу памыліцца, але, напэўна, упершыню адбыліся 6 несмяротнага полка, правда, не ў сталіцы, а ў абласных гарадах, а ў Берасці нават прынялі ўдзел і прадстаўнікі часткова акупаванай Расіяй Запорожскай вобласці Украіны. Пра што гэта сведчыць? Ранее у Лукашенко просто были магчымасці свою самастойнасць падкрэсліваць, паказваць. Вось мы таксама адзначаем свята перамогі, для нас гэта самае галоўнае свята, але у нас ёсць свае асаблівасці. І гэтыя і лентачкі у нас іншыя, вось смяротны полк мы звычайна не праводзім. То бок у нас свае традыцыі. До 2020 года Лукашенко таксама гэта падкрэсліваў. Калі нават паглядзець на вось тагачасную рыторыку, так званое расійскае пабедабесие, яно ж пачалося не ў 22-м годзе, яно ўжо працягваецца амаль уже 3-е дзесяцігоддзе, яно фактычна працягваецца. У Беларусі гэта ўсё было больш спакойна, без вось гэтай агрэсіўнай рыторыкі. Так, вельмі важнае свята, Лукашенко рабіў свае заявы, але асаблівым радыкалізмам ягоныя заявы на 9 траўня звычайна не адрозніваліся. Пасля 2020 года ситуация, зразумела, яна змянілася. Лукашенко яшчэ імкнуўся пэўны час адстаиваць сваю самастойнасць. Ён і зараз адстойвае, не хоча ён капіраваць усё, што прыходзіць з Расіі. Але абставіны і умовы для яго складваюцца такім чынам, што іншых магчымасцяў няма. Расія разглядае Беларусь як адзінага саюзніка. І ад саюзніка чакаюць, што саюзнік будзе пераймаць таксама расійскія наратывы, дэманстраваць сваю лаяльнасць. Вось гэты бессмяротны полк і іншыя такія, тыпова ўжо расійскія, абсалютна расійскія традыцыі, яны і з'яўляюцца прыкметай вось гэтай лаяльнасці. І таму Лукашенко паступова на гэта ідзе, не думаю, што ён у захапленні ад гэтага, але вось сінхранізацыя, яна адбываецца. Як сінхранізацыя з Расіяй адбываецца у эканоміцы, у розных культурных працэсах, у галіне абароны бяспекі, гэта зразумела. Таксама ідзе паступова сінхранізацыя і ў гэтым накірунку. Так што я думаю, з кожным годам расійскіх элементаў будзе ўсё больш і больш, а беларускіх асаблівасцей усё менш і менш. Вот калі вы загаварылі пра сінхранізацыю, прагучала сёння заява якраз па выніках перамоваў Лукашэнкі і Пуціна, што будзе сінхранізаваная праверка сілы носьбітаў ядзернай зброі. І паводле Пуціна яго пра гэта папрасіў Александр Лукашенко. Дзеля каго, каму накіраваны гэтай заявы? Хто адрасат насамрэч? Усе гэтыя ядзерныя заявы, якія яны робяць, яны накіраваны, конечно, перш за ўсё на заходнюю грамадскасць. Яны ўпэўнены, што кожны раз, калі нешта такое прыходзіць, і заходняя грамадскасць, і заходнія палітыкі адразу пачынаюць займацца гэтай тэмай, адразу у іх такое пачуццё небяспекі, што ўсё сур'ёзна, і што вось, напэўна, Пуцін упэўнены, што вось гэты ядзерны шантаж, што ён калісьці спрацуе. Пакуль, можа, ён нейкім чынам і ўплывае сапраўды на палітыку заходняй
заходніх дзяржаваў, асабліва тых заходніх дзяржаваў, у якіх няма ядзернай зброі, напрыклад, той жа Германіі. Але ўсё ж таки ўплыў гэтага шантажу, ён, мне падаецца, досыць абмежаваны. Што тычыцца Лукашэнкі, ну, яго ў ядзерным праекце, у яго відавочна дапаможная роля. Так гэта і успрымаецца на Захадзе. Усе лукашэнкаўскія разважанні пра ядерную зброю, што ён там і дзе будзе выкарыстоўваць, што ён вось так гучна пра гэта заяўляе і пазіцыянуе сябе нават як кіраўніка ядзернай дзяржавы, ну, гэта ніхто сур'ёз не ўспрымае. Беларускі ўдзел у расійскім ядзерным праекце успрымаецца, як я ўжо казаў, такая выключна дапаможная функцыя, і што б там Путін не казаў пра самастойнасць Лукашэнкі, ну, я думаю, што на Захадзе упэўнены ў тым, што ўсе ядзерныя пытанні вырашаюцца выключна ў Маскве. Што ж тычыцца Пуціна, вось ён робіць гэта сапраўды раз-пораз, і не толькі ён, падкрэсліваючы гэтую нібыта самастойнасць Лукашэнкі ў ядзерных пытаннях. Ну, гэта таксама, як мне падаецца, разлік, каб павысіць небяспеку, пачуццё небяспекі на Захадзе. Ну, добра, вось Расія з ядзернай зброяй, гэта вядомы фактар, так, гэта непрыемна, ну, з гэтым ужо ідзе, ну, суіснуеш нейкім чынам. А вось калі насапраўды мы уявім, што з ядзернай зброі валодае Лукашенко з усімі вядомымі асаблівасцямі Лукашэнкі, да яшчэ той, хто заяўляе, што вось ён-то выкарыстае ўсе магчымасці, якія ёсць, ну, гэта павышае небяспеку. Але ў мяне не складваецца ўражанне, што на Захадзе сур'ёзныя палітыкі альбо сур'ёзныя эксперты сапраўды сыходзяць з таго, што Лукашенко ў ядзерным пытанні там на нешта ўплывае. Давайте вернемся яшчэ раз до таго, што гаворыцца ў гэтыя дні, ну, што ретранслююць дзяржаўныя СМІ, вот это все прапагандысцкія штампы. Калі все это адкінуць і чалавечай мовай паспрабаваць патлумачыць, што сёння святкуе Лукашенко, што сёння святкуе Путін? Яны святкуюць свята сваёй маладосці. Я б сказаў, гэта першае, таму што гэта яны, калі увесь гэты антураж, усё, што робіцца, там пэўныя савецкія традыцыі, канешне, прысутнічаюць. Другая сусветная вайна, перамога ў другой сусветнай вайне, пра гэта сапраўды шмат кажуць. І гэта ўсё прысутнічае. Але гэта пафасныя словы, за якімі, ну, звычайна нічога няма, калі так сур'ёзна на гэта паглядзець. Гэты дзень, перамогу Савецкага Саюза ў вайне, гэтае свята, яно выкарыстоўваецца выключна ў палітычных мэтах. І самае апошняе з 2022 года гэтае свята выразна ператварылася са свята перамогі ў свята вайны. Тут не гаворка пра перамогу, увесь гэты дыскурс пра перамогу, ён абсалютна другасны. Вось нават калі паглядзець на прамову Пуціна, ну, да чаго ён прыходзіць у выніку? Ён прыходзіць да сённяшняй вайны, якую ён вядзе, і гэтую вайну, сённяшнюю яго вайну, захопніцкую вайну, каланіяльную вайну, можна і так назваць. Ён гэтую вайну разглядае як працяг другой сусветнай вайны, як працяг савецкай перамогі. Ну, а Лукашенко, ён падстройваецца пад гэтыя наратывы, пераймае гэтую антызаходнюю рыторыку, якая яму вельмі падабаецца. Ён не звяртаецца да тэмы так званай спецыяльнай вайсковай аперацыі. Не, ён гэтую тэму абыходзіць, але ён выкарыстоўвае гэта ў сваіх таксама палітычных мэтах, каб распаўсюджваць антызаходнюю рыторыку і прапаганду. І наколькі все гэта дэвальвуе змест 9 травня, дэвальвуе, ну, трагічную гісторыю другой сусветнай вайны для беларусаў? Я б тут сказаў адкрыта, што немагчыма спакойна ставіцца, нейтральна ставіцца альбо лаяльна ставіцца да гэтага свята у тых умовах, у якіх гэта зараз адбываецца. Мы не можам заплюшчыць вочы і сказаць, ну, добра, гэтае свята ніякім чынам з сённяшняй палітыкай, з сённяшнімі падзеямі, з сённяшняй вайной не звязана. Не, і Путін, і Лукашенко, яны выкарыстоўваюць гэтае свята менавіта ў такіх мэтах. Увогуле, гэта свята, ну, яно вельмі важнае, канешне, было ў гістарычным контексте і застаецца ў гістарычным кантэксце важным святам. Але з пункту гледжання гістарычнага і палітычнага, канешне, яно праблематычнае. Гэта свята, якое адмыслова, я маю на ўвазе не 8 траўня, а 9 траўня, гэта свята, якое адмыслова прыдумаў Сталін для таго, каб падкрэсліць ролю
ролю Советского Союза у вайне. Слушна, дарэчы, падкрэсліць ролю Советского Союзу, але Сталіну перш за ўсё для яго галоўнае гэта было ягоная роля ў гэтай перамогі. Потым гэтая традыцыя была працягнута Брежневым, і ў брэжнеўскія часы гэтае свята сапраўды стала галоўным савецкім святам, у пэўным сэнсе таксама і святам перамогі і святам ветэранаў. То бок гэты палітычны кантэкст ён заўсёды прысутнічаў. І стаўленне да гэта ў мяне асабіста да гэтага свята яно было такое кампраміснае. Я ведаю пра гэтую сталінска-брэжнеўскую традыцыю, якая мне, асабліва сталінская традыцыя, не падабаецца. З другога боку, я ведаю, што гэта свята перамогі над нацызмам, і гэта, безумоўна, вельмі важная рэч. Ну, а сёння мы маем ужо трэцюю кампаненту, трэцюю хвалю. Пуцінскае пераасэнсаванне гэтага свята і выкарыстанне гэтага свята з ваеннымі мэтамі. Так што нейкім чынам пазітыўна ставіцца менавіта до 9 траўня пасля падзеяў 22 году цяжка. І зноў жа, я б тут падкрэсліў, адно справа ставіцца да перамогі і да ролі, дарэчы, Савецкага Саюза у перамогі над нацызмам. Яе трэба падкрэсліваць. Яна гэтая роля ключавая. Іншая справа – гэта свята, так званае свята перамогі, якое Пуцін ператварыў у свята вайны. Як гісторык, як вы лічыце, у Беларусі, калі варта гэты дзень адзначаць, як варта яго адзначаць, пра што згадваць, пра якія падзеі гаварыць? Украіна зрабіла 8-9, 8 траўня найлепшая дата была б для Беларусі. Ну, мы гаворым, натуральна, не пра сённяшні дзень, а пра тое, што мае быць пазней. Ну, я думаю, што тут ніякіх магчымасцяў-то больш няма. Безумоўна, гэтае свята 9 траўня, яно ў Беларусі укаранілася. І я вось сам назіраю, наколькі цяжка людзям, якія звязаны з Беларусю, якія паходзяць з Беларусю, якія адзначалі ў свой час гэтае свята. І ім цяжка проста адмовіцца ад гэтага 9 траўня, бачачы, што робіцца ў гэты дзень і як выкарыстоўваецца гэты дзень. І мне гэта зразумела, чаму ім цяжка і балюча гэта зрабіць. Але іншай магчымасці проста не будзе. Пуцін захапіў гэтае свята. Гэтае свята – гэта яго здабытак. Мы не зможам там праз нейкія 10 гадоў альбо праз 15 гадоў, калі, я спадзяюся, ўсё скончыцца пазітыўна, перамогай Украіны, і не будзе ўжо ніякага Пуціна, і ўсё гэта будзе забыта, як такі страшэнны сон, ну, такія спадзяванні можна ўсё ж такі мець. Вось, хаця сённяшняя рэчаіснасць, асабліва ў сённяшняй рэчаіснасці, не да такіх спадзяванняў. Вось праз нейкі перыяд сказаць, што вось давайте мы вернемся да гэтага свята 9 і заплюшчым вочы там на Пуціна, не будзем больш разглядаць гэтую гісторыю, гэты кантэкст, гэта больш не атрымаецца. Я лічу, што свята перамог у Другой сусветнай вайне, безумоўна, у Беларусі трэба адзначаць, і адзначаць можна было б, канешне, 8-га. 8-га ў рэчышчы еўрапейскай традыцыі, дзе гэтае свята сапраўды разглядаецца як свята перамогі над нацызмам, а не як свята, у якое там выкідваюцца такія паролі, можам паўтарыць яшчэ раз на Берлін і гэтак далей. І пра якія рэчы, пра якія не гавораць якраз падчас гэтых парадаў, варта згадваць у гэтыя дні? Пра якія трагічныя старонкі гісторыі, якія не выкладаюць цяпер у школе, не выкладаюць в універсітэце, варта гаварыць 8-га і 9-га, напэўна? Безумоўна, гэта дзень перамогі, і ў гэтым сэнсе гэта такое пазітыўнае свята, але мы не павінны забывацца пра падзеі Другой сусветнай вайны, пра тыя жахі, якія адбываліся, пра гэтую трагедыю ў розных рэгіёнах Еўропы. Гэты дзень, ён у пэўным сэнсе павінен быць тым днём, калі мы ўзгадваем пра вайну і пра самае страшэннае, што было ў гэтай вайне, пра злачынствы нацыстаў, пра розныя злачынствы нацыстаў, пра страты, безумоўна, усе страты, усе груп насельніцтва, якія пацярпелі ад гэтых стратаў. І гэта дзень, на які, як мне падаецца, мы павінны займацца рэфлексіяй наконт таго, што трэба зрабіць, каб гэтая вайна больш не паўтарылася. Тое, што мы назіраем сёння, як 9 траўня выкарыстоўваецца і ў Беларусі, і ў Расіі, гэта
першы паказчык таго, што ўся гэтая савецкая традыцыя святкавання, дзе шмат пафасна разважалі пра вайну, пра перамогу, пра тое, што вайна не павінна паўтарыцца, што гэта хутчэй за ўсё былі пустыя эмацыйныя словы, а сапраўднай рэфлексіі не адбылося. Таму мы і назіраем то, што мы назіраем сёння ў той жа Расійскай Федэрацыі, калі тыя людзі, якія ваявалі, удзельнічалі ў баявых дзеяннях ва ўкраіне, магчыма, адказныя за ваенныя злачынствы, калі яны сёння ідуць па Краснай плошчы ў Маскве і іх пазіцыянуюць як нейкіх нашчадкаў перамогі, ну гэта паказвае, што ніякія наступствы, ніякага разумення другой сусветнай вайны і яе жахаў не было і няма. Дзякую вялікі, што знайшлі час і падзяліліся сваёй экспертызай у нашым штодзённым эфіры «Пік свабоды» на канале «Свабода Прэміум». Гэта быў гісторык і палітолог Александр Фрідман. Дзякую вялікі. Я, Ганна Союз, развітваюся з вамі. Заставайцеся са свабодай і ў бяспецы.